Вас вітає інформаційная служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфире новини час мясцовы и некоторые темы выпуску. Эффективное лечение у комфортных умовах. Напередодні Дня перамоги у Молодежні для ветеранов открыли 5 специально абсталяваных палат. Па працы і пашана. Як у раёне падтрымліваюць тых, хто працуе сумленна на зямлі. Кіраўніцтва маладзечніцкага камбіната Велі Сміт і мясцовай гаспадаркі Гарадзілава завіталі ў госці да шматдзетнай сям'і Кавалевічаў. Музейная экспозиция у 3D-фокусе. На базе средней школы номер 1 імя Янкі Купалы реализуется республиканский инновационный проект. Вучні разом з наставниками ствараюць медыа-вандроўкі. Эффективное лечение у комфортных умовах. Напередодні Дня перамоги у Молодежні открыли для ветеранов 5 специально абсталяваных палат. Дапамагаюць медыкам Беларускі фонд миру и неабыякавыя спонсоры, а пациенты признаются, тут лепш, чым дома. Больше падрабязна у наступным матэрыяле. 10 специализованных ложков, 10 тумбочек, 5 телевизоров и 5 холодильников. В 5 палатах Молодеченской центральной районной больницы станет комфортней. Их для ветеранов войны и працы уладкавали Белорусский фонд миру и сетка крам электроники бытовой техники. На Миншине Молодечна перший райцентр, где провели акцию «Наша увага ветеранам войны и працы». И не выпадково. Районная организация одна из лепших у республицы. Ее узначальвае Светлана Чижикова. В рамках этой акции уже обустроено по Беларуси более 300 палат. Это и медицинское оборудование, это и бытовая техника. В общем-то, все, что необходимо для комфортного пребывания ветеранов в палатах. Говоря о перспективах, хочу сказать, что фонд мира взял на себя такое обязательство до 9 мая следующего года обустроить ветеранские палаты во всех учреждениях здравоохранения Республики Беларусь. 3 палаты находятся у больницы номер 1, 2 у другой. Тут на урачыстай церемонии открытия як члены Белорусского фонду миру, так и представники улады, кіраўніцтва больницы. Тыя, хто трымае на контроле клопат про ветеранов. У год народного адзінства акция адлюстроўвае идею, дапамагаючы мы павінны аб'ядноўваць силы. Сегодня на территории Молодеченского района проживает 27 ветеранов войны, 135 человек, которые приравнены к ветеранам или являются узниками, малолетними узниками. Тем не менее, вот при вручении мы обсуждали вопрос, что эти палаты будут востребованы не только нашими ветеранами, но и другими категориями граждан, и участниками разных войн, также нашим пожилым населением. Комфорт поспели оценить пациенты. Многие признаются, умовы нават лепш, чем дома. Знаете, я когда в санатории отдыхала, ну, правда, уже давно, так, точно такая, даже там хуже было. Спасибо. Но мы прекрасно понимаем, что медицинское обслуживание и внимание, значит, медперсонала у нас во всех больницах, это особенно, я знаю, хорошее. Конечно, ну, нам бы, конечно, было бы приятно, если бы вы себя и чувствовали здесь. Может быть, не как дома, но чтобы было комфортно. Знаете, это уже почти моя семейная больница. Очень хорошо, комфортно, и персонал хороший, все хорошо относятся. Вообще спасибо за все. Як адзначаюць медыкі, знаходжанне ў такіх бальнічных палатах спрыяльна ўплывае на працэс выздараўлення, а значыць, спрашчае працу ўрачоў і медсясцёр. Конечно, такая акция мы вот видим в стенах своей больницы впервые, и она очень актуальна, вот, потому что помогает решать с помощью общественности наши какие-то материальные проблемы. Вот. Я думаю, что те средства, которые мы сэкономили на оборудовании вот этих 5 палат, мы направим на какие-то важные мероприятия по лечению, диагностике пациентов. Невыключна зэканомленыя сродкі накіруюць на барацьбу з каранавіруснай інфекцыяй. Дарэчы, загадам прэзідэнта краіны Маладзечанская ЦРБ занесена на рэспубліканскую дошку гонару. На яе трапілі яшчэ 14 устаноў аховы здароўя. Інна Пудакевіч, Сцяпан Марченко, МКТБ. Група высокай рызыкі. У Маладзечанскім тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва адбылася сустрэча сацыяльных работнікаў. Адно з асноўных пытанняў – вакцынацыя супраць каронавіруса. Варта адзначыць, што ў Беларусі ўжо прышчапілася звыш 200 000 чалавек. У Маладзечні лічба крыху большая за 3000. Спецыялісты сцвярджаюць, што ў зоне рызыкі захворвання ковідам пажылыя людзі. Прышчапляцца раяць і сацыяльным работнікам.
Урач-эпідэміёлог Маладзечанскага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі Вольга Сяліцкая рассказала, якія супрацьпаказанні да вакцыны, дзе можна атрымаць прэпарат і што для гэтага трэба. Як паказвае практыка, віруснымі з'яўляюцца і кіберзлачынствы, што апошнім часам растуць у геаметрычнай прагрэсіі. Толькі ў гэтым годзе на тэрыторыі раёна зарэгістравана амаль 100 такіх правапарушэнняў. Агульная сума шкоды без малога 55 тысяч рублёў. На гэтую тэму гутарку з працаўнікамі сацыяльнай сферы правёў намеснік Маладзечанскага РАУС падпалкоўнік міліцыі Руслан Манькоўскі. Праваахоўнікі нагадваюць, супрацоўнікі банка не пытаюцца рэквізіты карт. Пацверджанне асобы адбываецца іншымі шляхамі, напрыклад, праз кодавае слова. Работнікі банка ніколі не тэлефануюць праз месенджеры. Варта звярнуць увагу на тэлефонны нумар. Ён можа быць падобны на нумар банка і адрознівацца адной альбо некалькімі лічбамі. Гэтак жа злачынцы прадстаўляюцца патэнцыйнымі пакупнікамі тавараў, аб'явы о продажы якіх былі размешчаны трымальнікамі карткі. Распаўсюджаныя выпадкі махлярства праз сацыяльныя сеткі. Зламыснікі з просьбай аб матэрыяльнай дапамозе могуць пісаць са ўзламанага акаунта родных і сяброў. Схемы розныя, а вось вынік адзін – страты зберажэнняў. Вярнуць скрадзеныя грошы практычна немагчыма, так як пацярпелыя самі пацвярджаюць аперацыі, называюць і ўводзяць свае рэквізіты. Часцей за ўсё злачынцы знаходзяцца на тэрыторыі России, Украины и іншых краін. Остается актуальная проблема совершения данного вида преступлений. Почему? Цифры сами за себя говорят. За буквально 4 месяца на территории нашего региона зарегистрировано 98 преступлений. Если брать в сравнении с аналогичным периодом прошлого года, цифра составляет 23 преступления. Соответственно, видим, какая разница. Поэтому действительно не только в Маладзечанском регионе, но и во всей Минской области остается данная проблема. Поэтому цель наша – дойти до каждого гражданина нашего региона для того, чтобы обезопасить его и не стать жертвой преступления. Также отметить, что мной не случайно выбран именно трудовой коллектив Центра социального обслуживания населения. Почему? Потому что, как правило, жертвами преступлений становятся пожилые граждане, граждане престарелого возраста. Поэтому та категория, сегодняшняя моя публика, с которыми проводили мы диалог, это сотрудники центра, которые непосредственно работают вот с данной категорией граждан. И хотелось бы, чтобы на примерах живых довели эту информацию до каждого нашего гражданина, ну и, соответственно, обезопасили, значит, свое имущество. У бліжэйшы тыдзень прадстаўнікі Маладзечанскага РАУС наведаюць многія структуры і установы раёна, правядуць размовы ў калектывах і яшчэ раз нагадаюць, уважлівасць і асцярожнасць, а таксама веданне злачынных схем дапамогуць зберагчы грошы. Дорога памылак не даруе. Аналіз дарожна-транспартнай абстаноўкі на тэрыторыі Маладзечанскага раёна сведчыць, што нягледзячы на шэраг мерапрыемстваў, якія праводзяцца Дзяржаўтаінспекцыяй па папярэджанню пешаходнага траўматызму, удзельная вага ДТЗ з удзелам гэтай катэгорыі грамадзян застаецца досыць высокай. З пачатку года адбылося таксама 5 здарэнняў з непаўналетнімі. Асноўныя прычыны інцыдэнтаў – невыкананне правілаў дарожнага руху як пешаходамі, так і вадзіцелямі. 30 красавіка каля 16 гадзін вадзіцель, жыхарка горада Маладзеч, рухаючыся на аўтамабілі «Хонда» па вуліцы Будаўнікоў, паблізу дома нумар 4, не саступіла дарогу пешаходу, які пераходзіў дарогу злева направа па ходу руху машыны. У выніку наезду на непаўналетнюю 2009 года нараджэння апошняя атрымала цялесныя пашкоджанні. Дзяўчынка шпіталізавана ў хірургічнае аддзяленне дзіцячай бальніцы Маладзечна. Па факту ДТЗ праводзіцца праверка. Прадаў чужы транспарт. У Маладзечанскі РАУС звярнуўся 20-гадовы мясцовы жыхар з заявай аб прапажы мапеда маркі «Альфа». Байк быў прыпаркаваны каля праезнай часткі па вуліцы Францыска Скарыны. Праваахоўнікам дапамог відавочца. Ён запісаў нумар машыны, у якую незнаёмыя пагрузілі мапед. Як выявілася, двухколавы транспарт спачатку прадалі вадзіцелю аграгарадка Ляхновічы усяго за 100 рублёў, але без ключоў і дакументаў. А апошні перапрадаў яго іншагародняму жыхару. Міліцыянер высветлілі і асобу прадаўца – 18-гадовага маладзечанца з інтэрната. Юнак спачатку адмаўляў свой удзел у інцыдэнце, а пасля прызнаўся і патлумачыў, што выручаныя грошы патраціў на набыццё тэлефона. Узбуджана крымінальная справа. Маладому чалавеку пагражае да 3 год пазбаўлення волі. Акрамя таго, міліцыянеры вызначылі месцазнаходжанне мапеда, і праз пэўны час ён будзе вернуты законнаму уладальніку. Паведаміла рэдакцыя МКТБ афіцыйны прадстаўнік Маладзечанскага РАУС Юлія Крук.
Гарачыя навіны. У аграгарадку Хожава гарэла неэксплуатаваная бытоўка на тэрыторыі комплекснай зернесушылкі, якая належыць сумеснаму унітарнаму прадпрыемству Хожава Агра-2009. Прычына пажару высвятляецца. У выніку пажару агнём пашкоджаны сцены па ўсёй плошчы і маёмасць бытоўкі, знішчаны дах. Пажары адбыліся таксама ў аграгарадку Селіўцы і ў вёсцы Раёўка. Там гарэлі гаспадарчыя пабудовы. Сярод версій неасцярожнае выходжанне з агнём і падпал. Вінаватыя асобы устанаўліваюцца. А 2 мая ў садовым таварыстве вясёлка Белаўтамаз паблізу вёскі Баяры ўспыхнула лазня. Гаспадара з апекамі галавы і канечнасці шпіталізавалі. Па працы і пашана. Напярэдадні велікодных святаў кіраўніцтва маладзечанскага камбіната «Велесмит» і мясцовай гаспадаркі Гарадзілава завіталі ў госці да шматдзетнай сям'і Кавалевічаў. Як падтрымліваюць тых, хто працуе сумленна на зямлі, у рэпартажы нашага карэспандэнта. Не першы год шчыруе на гарадзілаўскіх палетках Іван Кавалевіч. Вясенняя і асенняя пасеўная, пасадка бульбы, корманарыхтоўка, уборка ўраджаю, падкормка раслін, ворыва глебы. Справу трактарыста-машыніста хапае з ранку да вечара круглы год. Толькі адышлася ў па, на чарзе шэраг новых работ. Галоўнае час не ўпусціць, тэхналогіі захаваць. Тады і ўраджаі будуць адпаведныя. Я сейчас на подготовке почвы для посева кукурузы. А дальше картофель населению, у нас хозяйство помогает, садит населению картофель, обрабатывает, также и скобкой помогает. Работа полностью устраивает, зарплата соответствует работе. Да, график у нас бывает, что из-за погодных условий как-то издвигается график, но в целом работа ладится, работа идет. И также и выходные нам предоставляются, когда есть возможность, нам дают и передохнуть. Ну а работать надо от рассвета и до заката, потому что это работа на земле, а на земле по-другому не может проходить работа. У свой час у Гарадзілаве сям'я атрымала ад мясцовай гаспадаркі дом з прысядзібным участкам і замацавалася тут грунтоўна. Тацяна, мама 3 дзяцей, працуе сястрой гаспадыняй у Беразінскай бальніцы. А кіраўніцтва заўсёды знаходзіць варыянты, як падтрымаць тых, хто сваю справу робіць на выдатна. Камп'ютарныя прыналежнасці, скейтборды, набор прадуктаў з мясакамбіната і новы халадзільнік – вось такі падарунак атрымалі бацькі і дзеці напярэдадні велікодных і першамайскіх святаў. Отец семейства день и ночь проводит на работе. Он у нас практически все зерновые. Иван практически сеет один. Ему некогда особо уделять время семье, поэтому мы решили им немножко поддержать их. В этом году он уже получил от нас машину стиральную от хозяйства и сейчас получает холодильник. Наш холдинг представляет собой 2 завода в Молодеченском районе, 2 сельхозпредприятия, это Городилово и Палачаны, также 2 свинокомплекса. Мы, в свою очередь, заботимся о наших сотрудниках, о наших глубоко уважаемых сотрудниках. Соответственно, мы социально направленное предприятие и оказываем всестороннюю поддержку и благодарность им за работу на нашем предприятии. Регулярно проводим акции, мероприятия, поздравления. Сваіх дзяцей у сям'і Кавалевічаў, 2 школьніцы і навучэнец Маладзечанскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа, бацькі змалку прывучаюць да працы і парадку, а разам з тым адзначаюць, што ў Гарадзілаве ёсць усе магчымасці для таго, каб школьнікі маглі развіваць і творчыя здольнасці. Сёстры Вольга і Даша з ахвотай малююць, танцуюць, любяць катацца на веласіпедах, а атрымаўшы ў падарунак скейтборды, адправяцца на новую дзіцячую пляцоўку да равеснікаў. Скейт-площадка будет у нас в парке, хорошо даже, чтобы детям будет больше занятий. Сейчас горку поставили, тоже хорошо, детям много чего. Очень много детей туда ходят, и даже места даже бывает, что не хватает, столько детей. У нас и поселок, и Городилово, все туда ходят дети. Алла Маркелова, Степан Марченко, МКТБ. Студатрадаўскі рух. Каля мемарыялу ў вёсцы Сакаўшчына, цалкам спалены ў гады Вялікай Айчыннай вайны, адкрылі 3-й працоўны семестр. Тут напярэдадні 9 мая навялі парадак, добраўпарадкавалі памятнае месца, камандзірам атрадаў уручылі працоўныя пуцёўкі. Дарэчы, з кожным годам студатрадаўскі рух шырыцца. У гэтым годзе ў райкам БРСМ ужо пададзена звыш за 150 заявак. Моладзь будзе працаваць у ДРБУ 195 ва ўсходзе Агра, а таксама ў дзіцячым аздараўленчым лагеры Івалга. Арганізацыя такой занятасці моладзі
годзе з'яўляецца адным з прыярытэтных напрамкаў дзяржаўнай палітыкі Беларусі. Студэнцкія атрады – гэта добрая школа сяброўства, зносін. Юнакі і дзяўчаты, якія прымаюць удзел у студатрадаўскім руху, сапраўдныя лідары. Яны не проста назіраюць за развіццём краіны, а прымаюць актыўны удзел. Гарачая пара для абітурыентаў блізка. Рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэсціраванне пачалася ў Беларусі 2 мая. Падаць дакументы можна до 1 чэрвеня. Як паведамілі нашаму тэлеканалу, у маладзечынскім пункце рэгістрацыі ЦТ заяўкі прымаюць у Дзяржаўным палітэхнічным каледжы па адрасе плошча Цэнтральная 2. Зарэгістравацца можна і дыстанцыйна, але каб атрымаць пропуск, усё роўна давядзецца наведаць пункт рэгістрацыі. Калі абітурыент па ўважлівай прычыне не змог прайсці тэсціраванне ў асноўныя дні, запісацца на праходжанне тэсту ў рэзервовыя дні будзе магчыма з 2 па 9 чэрвеня. Цэнтралізаванае тэсціраванне пачнецца 16 чэрвеня з беларускай мовы. 18 і 19 чэрвеня пройдуць тэсты па рускай мове, па грамадазнаўстве 21, па матэматыцы 23 і 24 чэрвеня. З 26 чэрвеня можна будзе прайсці тэставанне па хіміі, фізіцы, біялогіі, гісторыі Беларусі і сусветнай гісторыі, геаграфіі і замежнай мове. Дарэчы, на рускую мову і матэматыку будзе адведзены па 2 дні, так як па выніках мінулых гадоў жадаючых здаць тэсты па гэтых прадметах было больш за ўсё. У першую чаргу гэта робіцца санітарна-эпідэміялагічнай мэтай. Ва ўсіх пунктах ЦТ запланавана дастатковая колькасць месцаў для абітурыентаў. Павялічваецца лік аўдыторыі для правядзення тэстаў. Абітурыентам рэкамендавана мець пры сабе маскі. Музейныя экспазіцыі ў 3D-фокусе. На базе сярэдняй школы нумар 1 імя Янкі Купалы рэалізуецца рэспубліканскі інавацыйны праект. Вучні разам з настаўнікамі ствараюць медыа-вандроўкі. Вопыт ужо паспеў стаць паспяховым, і установа адукацыі рэгулярна дзеліцца сваімі напрацоўкамі на навукова-практычных канферэнцыях, выстаўляецца на розных інтэрактыўных пляцоўках. Первым нашим проектом была реализация нашего музея. Мы делали в 3D-формате нашего музея боевой славы. Мы можем путешествовать, находиться, рассматривать экспонаты. Это привлекает детям, это очень нравится. И наша ситуация с пандемией внесла коррективы в путешествия, в экскурсии с детьми. Потому очень хорошо, что мы можем просто, не выходя из дома, с музейного занятия, с урока, с классного собрания, просто посмотреть и пройтись по местам, которые в данный момент не так удобно посетить. Школьны музей баявой славы, экспазіцыя гісторыі школы і пакой імя Янкі Купалы. Зараз у гэтых месцах можна пабываць віртуальна, разгледзець экспанаты і даведацца больш аб гісторыі. У планах ініцыятыўнай групы зрабіць медыятур цалкам па установе адукацыі, каб усе жадаючы маглі пабачыць, як выглядае школа ўнутры, якая матэрыяльна-тэхнічная база выкарыстоўваецца для навучання. Гэта будзе карысна ў першую чаргу для бацькоў будучых першакласнікаў, упэўнены стваральнікі віртуальных вандровак. Праваслаўныя вернікі святкуюць светлую сядміцу. Велікодныя святкаванні завершылі вялікі пост. Ужо можна есці любыя стравы, у тым ліку мяса і малако. Аднак вернікі не павінны забываць, што светлая сядміца – час малітваў, наведвання храмаў, разважанняў пра добрае. У першы тыдзень пасля Вялікадня трэба дапамагаць тым, хто жыве ў нястачы. Добра ставіцца да сваіх блізкіх, не дазваляць сабе зняважлівых слоў. Увесь велікодны тыдзень можна хадзіць у госці. У парку Перамогі прайшоў адкрыты забег Маладзечынскага раёна на 1418 метраў і 15 кіламетраў, прысвечаны памяці экіпажа Гастэла і 76-й гадавіне перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Арганізатар Маладзечынскі раённы савет ветэранаў пры падтрымцы аддзела спорту і турызму райвыканкама. Дыстанцыя абрана не выпадкова, менавіта столькі дзён доўжылася тая вайна. Спорт – это всегда не только победа, но это и дружба, поэтому основная цель сегодняшнего мероприятия – это наша дружба, наша память, потому что 1418 дней шла Великая Отечественная война, и каждый день приносил новые жертвы. И все мы, начиная от маленьких детей до взрослых, абсолютно уверены в том, и нас сплачивает то, что мы никогда не хотим, чтобы повторилась вот такая война, чтобы убивали детей, взрослых и стариков. И поэтому мы вот такой вот у нас повод был и такой проект, чтобы мы вот это помнили всегда. У марафоне прынялі ўдзел спартсмены рознага ўзросту. На дорожку выйшлі як школьнікі, так і ветэраны. Мы каждый год выходим с семьями.
в этом году с внуком, старшим своим. И вот мы пробежали. Кто мог идти? Молодежь бежала. Мы быстрым шагом, весело, интересно. Совет ветеранов, все собрались. Спасибо организаторам. Все так четко, все так хорошо. В марафонах мы уже участвуем где-то 4 года, как любители. И вы знаете, мы очень полюбили спорт, бег. Вот, и всем хотим, всей молодежи сказать, вот, занимайтесь спортом, бегом. Это так клево, это так здорово. Бег сакрэт здароўя і маладосці жыхаркі Маладзечнай Ларысы Пятрэнка. Жанчыне ўжо за 80, але прабежкі ў парку альбо на стадыёне яе штодзённы рытуал. У 50 яна пачала бегаць прафесійна. За гэтыя гады пераадолела некалькі дзясяткаў марафонскіх дыстанцый і атрымала статус чэмпіёна рэспублікі. Я, по-моему, одна у нас в Беларуси, которая первый марафон пробежала в 50 лет, потому что к этому времени уже заканчивают, а я только начинала. Я была очень тяжелая такая, 96 килограммов, сбросила 40 килограммов веса, начинала со 150 метров, дошла до марафонской дистанции в течение 7 лет. Улыбка, осанка и радость в душе. Вот с таким настроением я выхожу на тренировку, у меня еще собака, и мы с ней минимум 5 километров пробегаем каждый день, а если хорошее настроение, то и до десятки. На гэтым выпуск завершаны. Новы агляд падзей ужо ў сераду. Кожны будні дзень у эфіры МКТБ экспрэс-навіны. Яны выходзяць у 12, 15 і 17 гадзін. Зараз вашай увазе прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы.